Евангелие паводле Лукі. Бацькі Езуса хадзілі штогод у Ерусалем на свята Пасхі, і калі яму было 12 гадоў, яны ўзышлі ў Ерусалем паводле звычаю свята. Калі па заканчэнні дзён свята вярталіся, застаўся хлопец Езус у Ерусалеме, і не заўважылі гэтага ягоныя бацькі. Думаючы, што ён ідзе з пілігрымамі, прайшлі дзень дарогі і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Ерусалем, шукаючы яго. Пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. А ўсе, хто слухаў яго, дзівіліся розуму і адказам яго. Убачыўшы яго, яны здзівіліся, і сказала яму маці ягоная: «Дзіця, чаму ты зрабіў нам так? Вось бацька твой і я балюча перажывалі, шукаючы цябе». Ён сказаў ім: «Чаго ж вы шукалі мяне? Ці не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» Але яны не зразумелі таго, што ён сказаў ім. І ён пайшоў з імі і прыйшоў у Назарэт. І быў паслухмяны ім.